Будзь праслаўлены крыж Хрыста, у Табе надзея ўся, добрых ласкай узмацняй, грэшным пакаянне дай. Будзь праслаўлены крыж Хрыста, у Табе надзея ўся, страх і роспач аддалі, супакой у сэрцы ўлі. Будзь праслаўлены крыж Хрыста, у Табе надзея ўся, духа злога адгані, усе народы прыміры. Будзь праслаўлены крыж Хрыста, у Табе надзея ўся, шлях збаўлення пакажы, брамы неба адчыні. Eli, Eli, lema sabachthani. Мой Бог, чаму ты мяне пакінуў? Божа мой, Божа, чаму ты мяне пакінуў? Усе, хто мяне бачыць, насміхаюцца з мяне. На Бога спадзяваўся, няхай яго Бог збавіць, няхай яго ратуе, калі яго так любіць. Eli, Eli, lema sabachthani. Мой Бог, чаму ты мяне пакінуў? Так, як злачынцы наўкола абступілі, як воск, так маё сэрца растапілася ўва мне. Язык мой ад смагі прыліп да паднябення, мой Бог, у пыле смерці ты паклаў мяне. Eli, Eli, lema sabachthani. Мой Бог, чаму ты мяне пакінуў? Можна палічыць усе косткі мае. Мой Божа, мая сіла, прыйдзі на дапамогу. Мой Бог, мая надзея, не пакінь мяне. Элі, Элі, лема сабахтані. Мой Бог, чаму ты мяне пакінуў? Змілуйся нада мною, Божа, дзеля Тваёй вялікай міласці, паводле Тваёй бясконцай літасці, знішчы беззаконні мае. Абмый мяне ўсяго ад маёй віны і ад граху майго мяне ачысці. Бо ведаю я няправасць сваю, а грэх мой заўсёды прада мною. Супраць цябе самога я зграшыў і злое ўчыніў перад табою. Таму справядлівы ты ў сваім прысудзе і правы ты ў судзе сваім. Як грэшнік я прыйшоў ужо на гэты свет, і схільны я да зла ад нараджэння. Табе ж даспадобы праўда і шчырасць сэрца, ты ў глыбіні душы даеш мне мудрасць. Адвярні аблічча сваё ад маіх грахоў і знішчы ўсе мае правіны. Чыстае сэрца ствары ўва мне, Божа, і аднаві ва мне сілу духа. Не адкінь мяне ад свайго аблічча і не пазбаў Твайго Святога Духа. Вярні мне радасць Твайго збаўлення, руплівасці духам умацуй. І буду настаўляць няправых на Твой шлях, і вернуцца бязбожныя да веры. Вызвалі мяне ад віны за кроў, Божа, Ты Бог майго збаўлення. Пане, адкрый мае вусны, і буду абвяшчаць. Звяшчаць Тваю хвалу. Калі б Ты прагнуў, я прынёс бы ахвяру, але дары Цябе не задаволяць. Мая ахвяра, Божа, скрушаны мой дух, прыніжаным Ты сэрцам не пагардзіш. Ты зноў упадабаеш дары і ўсеспаленні, і святасці ахвяру на Тваім алтары. Стаяла пад крыжам збалелая маці, пакуль на крыжы тым вісеў яе сын. У смутку і слязах, у жальбе невыказнай, меч болю працяў ёй душу да глыбінь. Глядзіць, як канае у муках нясцерпных, пакінуты ўсімі, як дух аддае. Яе сын адзіны, дзіця яе ўлоння, бязлітасна збіты за нашы грахі. Хто ж той чалавек, што глядзіць, а не плача, хоць бачыць пакуты і слёзы яе? Хто ж той, хто без болю душы спаглядае, як маці пад крыжам канае з Хрыстом? О, маці, крыніца любові і ласкі, дазволь з табой плакаць, твой боль адчуваць, каб сэрца маё запалала любоўю, каб я Хрыста Бога любіў так, як Ты. О, маці святая, распятага раны на сэрцы адцісні маім, я прашу, каб разам з табою стаяў я пад крыжам, каб плакаў з табою, пакуль буду жыць. Калі ж Бог пакліча на суд справядлівы, о, Панна святая, мяне уратуй. Калі памрэ цела, душа хай увойдзе у вечнае шчасце нябеснай хвалы. Плачце, анёлы, плачце, духі святыя, бо радасць ваша сёння забрана. Плачце пры смерці, пры пахаванні вашага Бога, мілага Пана, дарагога Караля. Плач, ясна сонца, плач і ты, яркі месяц, плачце вы, зоркі, усе, што на небе. Хай зацямніцца вашае ззянне жалем і смуткам, болем і жахам, хай пакрыецца зямля. Плач, чалавеча, плач жа, сыне Адама, створаны з пылу Божай рукою, укрыжаваў ты злосцю сваёю Божага Сына, Збаўцу і Пана, як ахвяру за свой грэх. Как собственного я, влекущий зов, всего превыше ставим очень часто, так голос себялюбия ее и обманул, и в бездну вверг несчастий. Как духи тьмы берут над нами власть, как страсти наши делают слепыми, так ей в оковы тьмы пришлось попасть и в одержимость демонами злыми. Но Господу позволила она освободить себя из зла пучины, и вот свободная от уз греха, лишь Иисуса слышит Магдалина. Бежит, чтоб делу Божию служить, в Всем сердцем, всей душой своей отныне не удержать и не остановить отвагу покаяния Магдалины. Что значит для нее ехидный смех, что ей негодование Иуды, ведь навсегда оставить смертный грех и вырваться из тьмы подобно чуду. Уже не испугает фарисей ее своей надменностью унылой. Сам Иисус сказал сегодня ей, что грех прощен, что много возлюбила. А позже молча, верно под крестом стояла с матерью пречистой рядом, как будто умирая со Христом, себя забыв, отважно, безоглядно. И от пустого гроба не ушла, не занялась заботами своими, стояла и воскресшего нашла, из уст его свое услышав имя. Как изумляет нынче жизнь твоя, о ученица верная Христова. Мария, помоги, чтобы и я страстей греховных разорвал оковы. Будь благословленный, вечно прославленный, за Твае покуты, раны, будь без конца милованы, праз народы усе познаны, Збаўцам свету будь признаны. Плач, душа моя, плач над терпением Пана. Хай жа слёзы покаяння мне адчыняць брамы раю, каб Христова кроў святая не дарма была пролита. Будь благословленный, вечно прославленный, хай Твоя ахвяра, Христе, свет обновить и очистить, с упокоем нас одорить и от злого избавить нас.